У 41-м годзе сярод абаронцаў Брэсцкай крэпасці былі людзі розных нацыянальнасцяў, якія плячо-плячо змагаліся з ворагам. Цяпер тут збіраюцца іх нашчадкі, якія жывуць у розных краінах, але сустракаюцца, каб разам зберагчы агульную спадчыну. Дзевяцікласнік Арцём Палукараў прыехаў з Маскоўскай вобласці. Разам з сябрамі ён удзельнічаў у міжнародным добраахвотніцкім лагеры захавальнікі на тэрыторыі крэпасці. У Брэсце хлопец упершыню лічыць яго асаблівым месцам. Приехал в Брест, потому что это место требует посещения каждого человека, который предан своей родине. Здесь шли такие бои, мы должны знать и чувствовать в себе всю тяжесть, которая происходила здесь. 20 школьнікаў з Беларусі і Расіі на працягу некалькіх дзён будуць жыць у маладзёжна-патрыятычным цэнтры. Для юнакоў і дзяўчат склалі великую программу. Это общение молодежи, будем разного возраста. Я думаю, что вот это общение останется на долгие годы. Это самая главная задача. Если мы будем общаться, мы будем дружить. Нам нечего делить. Удзельнікаў лагера таксама чакаюць экскурсіі, семінары, военно-патрыятычныя гульні і спартыўныя мерапрыемствы. Арганізаваць усё гэта дапамог Российский центр навуки и культуры. Это очень важно в плане воспитания подрастающего поколения, прежде всего, чтобы дети помнили о своих отцах, о своих дедах, которые положили жизни, тем более в такой святыне, как Брестская крепость. Першы дзень у лагеры пачаўся з запальвання лампад для помніка артылерыстам. Памяць савецкіх салдат школьнікі ушануюць і ўласнай працай. Яны возьмуць удзел у добраўпарадкаванні тэрыторыі Брэсцкай крэпасці, каб выказаць сваю ўдзячнасць не толькі словамі. Валентин Бойко, Роман Филютич, телерадиокомпания «Брест».